Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы пачынаем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. І пачнем мы сённяшняе абмеркаванне з нашым, ну, скажем так, каб іншых не крыўдзіць, скажем так, адным з нашых любімых экспертаў, аналітыкаў. Мы зараз вось прыйшлі да высновы, што прыспеў час называць яго не проста гісторыкам, але і палітычным аглядальнікам Александром Фрыдманам. Добрый день, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер. Ну што, ёсць некалькі тэмаў асноўных, галоўных, якія я акрэсліў у анонсе нашага эфіра. Гэта, безумоўна, то, у чым заподозрили розныя эксперты, не эксперты, а супольнасць новоабранага канцлера Германии Шольца у здрадзе. Ну, відаць, можа быць, у тым ліку і нейкіх беларускіх інтарэсаў. Другое, гэта сітуацыя вакол кампаніі Яра. І трэцяе, Казахстан. З чаго пачнем? Давайте, можа быць, з Казахстана, тому что актуальная, такая найноўшая сітуацыя. Ці шырока абмяркоўваюцца падзеі у Казахстане у еўрапейскай прэсе? Пачнем з гэтага. Не, пакуль асабліва не, но там былі паведамленні, так, яны праходзяць, яны былі ўжо учора, паколькі сітуацыя ў Казахстане накаляецца і робіцца больш радыкальнай, пратэсты пашыраюцца і нават маюць пэўны поспех, абсалютна нечаканы. Ўсё ж такі большасць наглядальнікаў, вось я учора чытаў спецыялістаў по Казахстану, якія пісалі, што напэўна ўсё вельмі хутка скончыцца. Гэта не першы, відаць, не ў апошні раз, калі пачаліся пратэсты, але не, вось пратэсты не скончыліся, яны працягваюцца, і таму увагі ўсё больш і больш. Але калі мы параўнаем з сітуацыяй у Беларусі у жніўні 2020 года, то безумоўна пра Беларусь писали куды больш, тому что гэта просто бліжэй. Ну і маштаб пратэстаў ён у Беларусі ўсё ж таки быў зусім іншы. Калі мы параўнаем колькасць людзей, якія знаходзяцца на вуліцах у Казахстане і якія знаходзіліся на вуліцах у Беларусі ў жніўні 2020 года, то гэта, канешне, розніца велізарная. Давайте, можа быць, ну такое, ну, я не ведаю, можна сказаць, это прадбачанне ці не, але просто з пункту гледжання аналізу. Як вы думаеце, зараз шмат, ну, гэта звычайна, як што-небудзь у свеце здарыцца апошнім часам, і адразу пачынаюцца размовы пра тое, што вось зараз гэтая падзея адцягне увагу і замежнай прэсы, і замежных палітыкаў, і грамадства, найперш еўрапейскага, ад сітуацыі і ад, так бы мовіць, беларускага пытання. Як вы лічыце, падзеі ў Казахстане, у залежнасці ад таго, як яны будуць развівацца, спрацуюць вось у гэтым накірунку? Думаю, что не, бо для еўрапейскай прэсы і для амерыканскай прэсы Казахстан гэта такая вельмі далёкая краіна, якая мае вельмі спецыфічны імідж таксама ў Еўропе, ў Злучаных Штатах. Калі там, напэўна, запытацца у еўрапейцаў, у звычайных еўрапейцаў, што яны ведаюць пра Казахстан, так, напэўна, яны ўзгадаюць перш за ўсё вядомы фільм з Боратам, і гэта, напэўна, адзінае, што яны ведаюць про Казахстан. Таму Казахстан гэта не тая краіна, якая вось асабліва цікавіць еўрапейскую грамадскасць. Калі нават паглядзець на прэсу, ну так, паведамляецца пра падзеі у Казахстане, але такой значнай увагі ім не надаецца. Таму беларуская тэма, калі будуць навіны з Беларусі прыходзіць, адпаведныя падзеі будуць разгортвацца ў Беларусі, казахстанская тэма Беларусь, безумоўна, не выцесніць, бо гэта ўсё ж такі беларуская тэма, гэта еўрапейская тэма. Беларусь мяжуе з еўрапейскім саюзам, а Казахстан ўсё ж такі знаходзіцца досыць далёка. Што я назіраю, гэта сапраўды цікава у беларускай інфармацыйнай прасторы. Я маю на ўвазе як дзяржаўныя сродкі масавай інфармацыі, так і тыя сродкі масавай інфармацыі, якія крытычна ставяцца да Лукашэнкі, асабліва тэлеграм-каналы, то там, безумоўна, казахская тэма пануе. Калі вось паглядзець на беларускія тэлеграм-каналы, напрыклад, вось гэтую прастору,
то складывается такое пачуццё, что нібыта беларусы сёння жывуць казахстанскімі падзеямі. І тут трэба ўсё ж таки адзначыць, что напэўна яны будуць мець уплыў на сітуацыю у Беларусі, бо тая казахская модель, про якую Беларусі шмат казалі, про гэты трансфер улады, які там у Казахстане адбыўся, апошнія падзеі паказваюць у гэтай краіне, што гэта сістэма не вельмі добра працуе, і пакуль абсалютна незразумела, як скончацца, чым скончацца гэтыя падзеі у Казахстане ўвогуле. Але вось гэта сведчанне таго, што казахстанская модель транзіта ўлады не вельмі-то і працуе, як вы сказали зараз, яна большы уплыў будзе мець на каго? На беларускае грамадства, якое можа быць дзесьці у пэўнай ступені, ну там, ну скажем так, прыняло гэтае, сказала, ну ладно, давай паспрабуем, паглядзім, як яно тут у нас спрацуе, гэты назарбаеўскі варыянт. Ці ўсё ж таки на ўладу, якая хацела паспрабаваць прымяніць да сябе гэты назарбаеўскі варыянт і зараз бачыць такое? Ну вось калі мы паглядзім на сітуацыю у Казахстане, то мне падаецца, гэта тое, што там адбываецца, гэта паўплывае і на грамадства, якое крытычна ставіцца да Лукашэнкі, і да саміх беларускіх уладаў. Калі мы возьмем спачатку беларускія улады і вось тую мадэль, якая прапаноўваецца у праекце Канстытуцыі, таксама там ёсць, канешне, такія запазычанні, ідэйныя запазычанні, я б так сказаў, з Казахстану. І вось што адбываецца ў Казахстане. Вось адбываюцца пратэсты. Ніхто ўвогуле не чакаў, што яны адбудуцца. Ніхто не чакаў, што яны так хутка зробяцца такімі радыкальнымі. Трыгер, так, ну гэта павышэнне коштаў на газ, але відавочна, што становішча ў Казахстане такое, што і іншая падзея магла выклікаць падобнае. Так што і ў Беларусі такі варыянт цалкам магчымы. Дыктатуры ўвогуле яны толькі падаюцца стабільнымі, бо у дыктатуры яны непразрыстыя, вельмі цяжка ацэніць стан грамадства, і палыхнуць, так бы мовіць, можа ў кожны момант. Таму Лукашэнкі прыйдзецца задумацца над тым, якім чынам будзе далей разгортвацца палітычнае жыццё. Ці на самой справе ён будзе праводзіць, ну рэферэндум, напэўна, ён будзе ўсё ж таки ў незалежнасці ад падзей у Казахстане праводзіць, але якім чынам будзе рабіцца перабудова сістэмы ўлады, вось гэты казахстанскі вопыт, у незалежнасці ад таго, ці здолеюць Такаеў і Назарбаеў захаваць уладу, ці яны страцяць, гэтым вопытам беларускім уладам трэба будзе скарыстацца. Што ж тычыцца другога боку, ну гэта і гэта можна назіраць у тых жа беларускіх тэлеграм-каналах. Падзеі ў Казахстане ўспрымаюцца як свайго кшталту надзея. Вось казахам спачуваюць, маюць надзею, што іх атрымаецца, і што вось гэтая дыктатура, якая ў Казахстане пануе там з 90-91 году, што гэтая сістэма абваліцца, тая сістэма, якая падавалася такой стабільнай, такой абсалютна стабільнай. І вось мы бачым, што ў Казахстане назіраецца. Так што калі гэта адбываецца ў Казахстане, чаму гэта не можа адбыцца і ў Беларусі? Казахстанскі прыклад, ён яшчэ раз паказвае, стабільнасць і дыктатуры — гэта зусім розныя рэчы. Я думаю, что вы таксама, як і я, бачылі ўжо гэтыя допісы ў Фейсбуку, у сацыяльных сетках, і зараз вось у нас тут праслізгваюць у каментарах такія тэмы. Ну что, вот вы там со сваімі кветачкамі і басанож на лавы, вот, ну і что, і праз... Далей по тэксце не буду казаць это слово, сваю рэвалюцыю. А вот глядзіце на казахаў і бачыце, як трэба было. Якое у вас стаўленне да такіх вось з'едлівых каментароў?
Ну калі ўжо пачынаюць такімі каментарамі, то трэба ж глядзець на ўсё тое, што адбываецца ў Казахстане. У Казахстане мы бачым сутыкненні. У Казахстане мы бачым захоп будынкаў. Мы бачым ёсць рэпартажы пра выпадкі марадэрства і гэтак далей. Тыя людзі, якія захапляюцца тым, што адбываецца сёння ў Казахстане. Я маю на ўвазе вось гэтымі усімі з'явамі. Яны павінны бачыць усё, што там адбываецца. У Казахстане справа ідзе да вельмі крывавага варыянта. Сёння казахскія ўлады яны стаяць, уласна кажучы, перад выбарам. Ці яны пойдуць на такі сілавы варыянт, бо кампрамісы відавочна не спрацоўваюць. Тое, што казахскія ўлады ўжо зрабілі, успрымаецца як слабасць, і таму дэманстранты і актывісты дзейнічаюць яшчэ больш рашуча. У казахскіх уладаў засталася толькі магчымасць паспрабаваць, я падкрэсліваю, паспрабаваць затапіць пратэсты у крыві. Прычым, калі яны паспрабуюць гэта зрабіць, невядома, як адкажа грамадства, ці спыняцца пратэсты, ці будзе хваля яшчэ больш сур'ёзнай. Ці спрабаваць далей ісці на нейкія перамовы. Ну, тут цяжка сказаць, што з гэтага атрымаецца, бо зноў жа перамовы, асабліва ў азіяцкім кантэксце, могуць успрыняты быць як слабасць. У Беларусі была іншая сітуацыя. Рэжым Лукашэнкі, ён жа не жадаў ні з кім размаўляць. Ну, там тое, што нават адбывалася, калі розныя чыноўнікі выходзілі да рабочых прадпрыемстваў, гэта ж усё вельмі несур'ёзна было. Сесці за нейкі стол перамоваў, нешта прыняць, пачаць размову пра новыя выбары ў 2020 годзе. У Беларусі ж гаворка пра гэта не ішла. І таксама, калі мы возьмем міліцыю і армію, то у Казахстане ёсць пакуль інфармацыя, што яны сапраўды, асабліва сілавікі, асабліва казахстанская паліцыя, што яны хістаюцца, што яны не гатовыя, прынамсі у некаторых рэгіёнах ісці на такі крывавы сцэнар. У Беларусі ўсё было інакш. У Беларусі сілавікі захавалі вернасць Лукашэнку і былі гатовы выконваць яго загады. Таму усе гэтыя параўнанні і асабліва вось такая стратэгія самабічавання, я б гэта так назваў, гэта, мне падаецца, гэта не тое, чым трэба сёння займацца. Давайте з іншага боку зірнем на гэтыя падзеі. Я пачытаў у аднаго украінскага палітолага, аналітыка такую думку, што гэтая сітуацыя вельмі, скажем так, добрая для Украіны і для Беларусі, у тым сэнсе, што падзеі ў Казахстане зараз адцягнуць ад нашых краінаў такую пільную увагу Расіі. Яны будуць больш туды глядзець, таму што мусяць трымаць руку на пульсе. Маўляў, ўсё ж таки там актывізаваўся і Кітай са сваёй цікавасцю да падзеяў у гэтым рэгіёне і да гэтых пратэстаў. Як думаеце, вось ўсё ж таки роля Расіі увогуле прысутная у гэтай ўсёй сітуацыі казахскай, і як расійская вот эта увага адцягнецца ад Беларусі ці не? Безумоўна, Расія прысутнічае. У Расіі вельмі цесная, вельмі асцярожна, куды больш асцярожна, чым гэта было, напрыклад, у жніўні 2020 года у выпадку з Беларусю. Там падтрымка Лукашэнкі у 2020 годзе, яна была абсалютна відавочнай. Што ж тычыцца адцягнуць увагу ці не адцягнуць увагу, то у украінскім выпадку мне гэта падаецца слушным. Хутчэй за ўсё, сапраўды нейкая увага ад Украіны будзе адцягнута, і знешняя сітуацыя для Украіны палепшыцца. Што ж тычыцца Беларусі, дык мне падаецца, што тут спадзявацца на тое, што Расія будзе менш займацца беларускім пытаннем, мне падаецца, што гэта будзе не так. Расія не пакіне беларускае пытанне па-за ўвагай, тым больш
больш, што калі мы ўсё ж таки возьмем і сітуацыю ў Казахстане, і сітуацыю ў Беларусі, і мадэлі транзіту магчымыя, то яны таксама звязаны, яны вельмі звязаны. Так што сітуацыя ў Казахстане, яна будзе моцна ўплываць і на, дарэчы, і на становішча у самой России. Гэтая праблема 2024 года, яна ж застаецца, яна для Путина застаецца. І вось Россия побачила, что калі нават нейкі транзит улады адбываецца, але не дэмакратычным шляхам, это праблематычна, як у выпадку з Казахстанам, а ў 2020 годзе як у выпадку з Беларусі, калі дыктатар не сыходзіць, нават разумеючы, не разумеючы, ён Лукашенко не разумее, але напэўна шмат хто ў Беларусі ўжо 20, каб сысці у 2020 годзе гэтага пытання ўвогуле не было для Лукашенко. Ну, сапраўды, тым больш, што ўсё ж такі Казахстан гэта даволі такі сур'ёзны чалец Еўразійскага саюза, і калі там нешта нейкім чынам зменіцца, то гэта на увесь гэты Еўразійскі саюз можа мець уплыў, што для Пуціна вельмі так балюча будзе, ён жа ж там з ім носіцца. Так, безумоўна, і Казахстан, ён як бы галоўны гулец у гэтым Еўразійскім саюзе. І з Казахстанам, дарэчы, у Москвы былі апошнім часам нават до 2020 года адносіны лепшыя, чым з Лукашенком. Яны куды лягчэй знаходзілі і кантакты, і выйсці з праблемаў. Таму Казахстан за ўсё, апошнім часам казахскае кіраўніцтва было для России відавочна куды лепшым, куды больш прыемным партнёрам чым Беларусь. Ну і ўвогуле, калі мы возьмем іх геапалітычна і эканамічна, Казахстан ўсё ж таки адыгрывае і эканамічна адыгрывае куды большую ролю, чым Беларусь. Я нагадаю, што з намі на сувязі гісторык, палітычны аглядальнік Александр Фридман. Зараз нас глядзіць 2700 з нечым гледачоў. Я нагадываю ўсім, што каб лепей чуць і не прапусціць наступныя эфіры са спадаром Фридманам і ўсімі астатнімі нашымі знанымі экспертамі, подписывайтеся на YouTube канал Еўрарадыё Лайв, націсніце там адпаведную кнопачку і нічога ніколі не прапусціце. Спадар Александр, на заключэнне гэтай казахскай тэмы, ўсё ж такі, калі прыгадаць падзеі Беларусі, яны, як вось вы адзначылі ў дачыненні да Казахстана, ніхто не мог прадбачыць, што так вось яно адбудзецца. Як у Беларусі ў 2020 годзе, так і ў 2022 годзе ў Казахстане. З аднаго боку. З другога боку, адразу ў Беларусі пачалі шукаць нейкі расійскі, маскоўскі, крамлёўскі след. Тут вам, пачынаючы з Лукашэнкі, дарэчы, ён першы про это гаварыў. Тут вам і Газпрам, тут вам і марыянеткі, і ўсё такое, кандыдаты, і ўсё это імі было задумана, прыдумана. Ніхто не чакаў з аднаго боку, а з другого боку ўсё, оказывается, было задумана шматхадовачка Крамля. Про казахаў можна такую про гэтую сітуацыю гаварыць зараз, што магчымы і там нейкі расійскі след? Нет, там канспіралогіі, вось калі нешта адбываецца ў такіх рэжымах, то канспіралогія, яна заўсёды прысутнічае, бо сітуацыя непразрыстая. І калі мы назіраем за працэсамі ў непразрыстым грамадстве, дзе пераследуецца прэса і гэтак далей, дзе цяжка атрымаць нейкую аб'ектыўную інфармацыю, зважную інфармацыю, дзе ўлады не размаўляюць з грамадствам, то тут вельмі лёгка, так бы мовіць, патрапіць на рознага кшталту канспіралогію. І ў казахскім выпадку яна таксама прысутнічае. І тут і інфармацыя пра нейкі расійскі, магчымы расійскі след з мэтай паслабіць уплыў Назарбаева і дапамагчы такая
Такаеву умацавацца, прэзідэнту Такаеву умацавацца ва ўладзе і пазбавіцца ад гэтага вось увагі Назарбаева, так бы мовіць, аслабіць уплыў Назарбаева. Тут ёсць і канспіралогія і наконт Китая, і наконт уплыва амерыканцаў. Ну, каб усю гэтую канспіралогію пабачыць, дастаткова просто праглядзець беларускія сродкі, дзяржаўныя сродкі масавай інфармацыі, там гэтая вся канспіралогія прысутнічае, і, дарэчы, і гэтыя выданні розных, што-то выданні, тэлеграм-каналы, яны знаходзяцца сёння у стане, ну, сапраўднай роспачы, бо яны, мне падаецца, ўсё ж таки разумеюць, што тое, што сёння адбываецца ў Казахстане, можа адбыцца і ў Беларусі. Давайте да іншых тэмаў. Ну і можа мы новоабраны канцлер Германии спадар Шольц, ну так бы так мовіць, захацеў арганізаваць там ці пагаварыць по тэлефоне з Путіным. Адразу узніклі такія перасцярогі, што вось, маўляў, Шольц адмаўляецца такім чынам ад сваёй даволі рэзкай і прынцыповай пазіцыі, якую ён маюць у дачыненні да Расіі, а адпаведна і ў дачыненні да Беларусі. Такім чынам здраджвае сваёй прынцыповай пазіцыі Шольц. Ёсць гэта ці не? І калі гэтая размова Шольц-Путін адбудзецца, ці будзе гэта мець нейкія негатыўныя наступствы для Беларусі? Зменіцца у адпаведнасці з вынікамі гэтай размовы палітыка, знешняя палітыка ў дачыненні да Беларусі і Германії? Не, ну я думаю, что дачыненне да Беларусі дакладна не зменіцца, і беларускае пытанне, яно ў гэтым кантэксце увогуле сур'ёзнай ролі не адыгрывае, яно не ўзгадваецца. Па-першае, што мы маем на дадзены момант? На дадзены момант мы маем галоўным чынам спекуляцыі. Сапраўды, пазаўчора быў артыкул у нямецкім таблоідзе Bild, і паводле інфармацыі гэтага выдання, тут трэба адзначыць, што Bild гэта сапраўды такое вельмі інфармаванае выданне, у іх добрыя крыніцы інфармацыі амаль заўсёды. Паводле іх інфармацыі Шольц збіраецца займацца асабіста сувязямі з Расіяй. Так бы мовіць, запланаваны візіт у Маскву, дарэчы, афіцыйна ніякай гаворкі яшчэ не было, і Шольц гэта не было каментара з боку Шольца, што ён збіраецца, напэўна, ў Маскву і мяркуе там паразмаўляць з Путіным, і хоча такі, ну, такой якасны, такі новы якасны пачатак адносінаў з Расіяй зрабіць. І вось далей, усё, што было далей, гэта ўжо інтэрпрэтацыя, так бы мовіць, Шольц жадае выкрасліць знешнепалітычнае ведомства Германії, якім кіруюць зялёныя, з абмеркавання асабіста размаўляць з Масквой, і далей, калі ўжо размаўляць з Масквой, то галоўным чынам па газаваму пытанню, канешне, гэта пытанне газопровода паўночны поток-2, і другое пытанне, гэта пытанне украінскае. Першае, гэта ўсё не пацверджана. Другое, пра што Шольц сапраўды і як ён збіраецца з Масквой размаўляць, гэта мы не ведаем. Гэта ўсё спекуляцыі. Што ў нямецкім урадзе ідзе пэўная барацьба за ўплыў, гэта сапраўды так. Гэта барацьба паміж сацыял-дэмакратамі з аднаго боку і, так бы мовіць, малодшымі кааліцыйнымі партнёрамі, зялёнымі і лібераламі. Дарэчы, што тычыцца вось такога жорсткага курса у адносінах да Расіі, то яго прытрымліваюцца не толькі зялёныя, яго прытрымліваюцца лібералы. Так бы мовіць, што б Шольц там, пра што ён з Масквой б не дамаўляўся, без падтрымкі іншых кааліцыйных партнёраў рэалізаваць гэта яму будзе немагчыма. А калі канфлікты сапраўды ў кааліцыі будуць нарастаць, гэта не выключана, ну, тэарэтычна, гіпатэтычна магчымы розныя рэчы, нават сканчэнне кааліцыі і пераабрання канцлера. Калі вось мы паглядзім на становішча у Бундестагу, у нямецкім Бундестагу, абсалютна гіпатэтычны варыянт. Калі малодшыя партнёры па кааліцыі, лібералы і зялёныя, гэтую кааліцыю пакінуць і, напрыклад, пажадаюць зрабіць кааліцыю з хрысціянскімі дэмакратамі,
то хопіць галасавання у Бундестагу, аднаго галасавання ў Бундестагу, каб гэта рэалізаваць, і нямецкі ўрад зменіцца. Таму Шольц не трэба перабольшваць. Нават калі Шольц будзе рабіць нейкія крокі ў расійскім накірунку, гэта не трэба перабольшваць. Гэта першае. Па-другое, як я ўжо казаў, Беларусі гэта не датычыцца. У дачыненні да Беларусі тут паміж партнёрамі па кааліцыі у іх няма рознагалосся. Ёсць рознагалосі, нават у пытанні Украіны рознагалосі няма, у тым, што Украіну трэба падтрымліваць. Просто зялёныя жадаюць падтрымліваць Украіну больш жорстка і гатовыя спыніць нават паўночны поток-2 толькі праз сітуацыю Украіны ісці, безумоўна не жадаюць. Вось. Так што тут про нейкую здраду гаворка не ідзе. А што ж тычыцца вось той рыторыкі, якую згадвала газета Більд, ну так прыкладна тое ж самае Шольц казаў і ў часы сваёй прадвыбарчай кампаніі, што трэба з Расіяй размаўляць, што трэба імкнуцца нейкім чынам дамовіцца, каб сітуацыя ў Еўропе палепшылася. Так што нічога тут такога прынцыпова новага няма, і гаварыць пра нейкую здраду, ну гэта такой значнае перабольшванне. Ну, значит, можна гэтага не асцерагацца. Але давайте паразважаем на іншую тэму, з якога боку ўсё ж таки можна асцерагацца, што прыйдзе, так бы мовіць, падтрымка рэжыму. Возьмем прыклад кампаніі Яра, якая да гэтага часу працягвае супрацоўнічаць з Беларускаліем і упарта адмаўляецца кантракты з гэтай беларускай кампаніяй не перарываць. Але ці адна Яра такая? Вось буквально днямі з'явілася інфармацыя, расследаванне замежных журналістаў пра тое, як апошнімі месяцамі нарасцілі гандлёвы зварот з Беларусю краіны Балтыі. Ну гэта такі тренд, які ён увогуле прысутнічае сярод розных канцэрнаў, заходніх канцэрнаў, якія гандлююць з праблематычнымі краінамі, маюць добрыя эканамічныя зносіны з праблематычнымі краінамі і дыктатурамі. З аднаго боку на словах ідзе гаворка пра падтрымку правоў чалавека, дэмакратыю і гэтак далей. З другога боку працягваюцца гандлёвыя сувязі. Асаблівасць дэмакратычнага грамадства, аднак, у тым, калі пра гэта пачынаюць пісаць, то і гэтыя канцэрны, і ўрады, якія нейкім чынам звязаны з гэтымі, ну, які ў гэтым кантэксце згадваюцца, яны вымушаны апраўдвацца і вымушаны рабіць нейкія крокі. І вось гэтыя крокі, яны сёння і назіраюцца. Яны былі з боку, напрыклад, пасля гэтай узгаданай вамі публікацыі, яна была ў Financial Times, у брытанскай газеце, былі адпаведныя заявы з эстонскага боку, што яны яшчэ раз разгледзяць, які там ідзе на самой справе гандаль і што трэба рабіць. Эстонія таксама падкрэслена, што яны прынцыпова гатовыя да новых санкцыяў і гэтак далей. Калі мы возьмем выпадак з кампаніі Яра, ну, ёй цяпер не пазайздросціш. У Нарвегіі сёння, вось не сёння, на гэтым тыдні ідзе сапраўдна і досыць, нават гэта ўжо не толькі дыскусія ў прэсе, гэта ўжо палітычная дыскусія наконт супрацоўніцтва з Беларускаліем. І тую стратэгію, якую выкарыстоўвае Яра, ну гэта звычайная стратэгія заходніх канцэрнаў. Мы прысутнічаем на тым і тым рынку, бо мы жадаем палепшыць становішча працоўнага калектыва. Мы працуем не толькі ва ўласных інтарэсах, мы працуем і дзеля грамадства ў той краіне. Вось. І таксама гэта сцвярджае і сёння Яра. Яны кажуць, што пакуль мы маем сувязі з Беларускаліем, мы можам нейкім чынам паўплываць на становішча на гэтым прадпрыемстве, на стаўленне да рабочага калектыва, для працоўнага калектыва і гэтак далей. Калі мы сыдзем, ну так, мы страцім эканамічна. Яра падкрэслівае, што яны не вельмі так ужо і страціць. Вось. Мы страцім, але мы не зможам ужо і ўплываць. Вось. Гэта такая стратэгія, якую яны выкарыстоўваюць. Ну, як мне падаецца, гэта кейс, ён цалкам відавочны. Галоўнае, гэта, зразумела, эканамічныя інтарэсы. І вялікія канцэрны, яны звычайна такімі тэмамі, як правы чалавека, дэмакратычныя свабоды, іншыя, яны
яны не цікавяцца. Асаблівасць сітуацыі ў Беларусі заключаецца ў тым, што гэта еўрапейская краіна. І тыя рэчы, якія адбываюцца ў Беларусі, яны адбываюцца таксама ў Еўропе. Тут нельга сказаць, ну вось гэта, як кажуць у выпадку нейкіх афрыканскіх краін ці азіяцкіх краін, гэта Азія або Афрыка. У іх там свая спецыфіка, ну нельга ім там з нейкай заходняй дэмакратыі туды прыходзіць. Не, гэта адбываецца ў Еўропе. І тут нельга сказаць, тут нельга зачыніць вось усё ж такі так вочы і сказаць, ну добра, ну вось Беларусь ёсць такая краіна, у іх там свае асаблівасці, гэта такая брутальная дыктатура, але што мы можам зрабіць? Мы будзем працягваць гандаль і эканамічныя зносіны. Гэта не атрымліваецца. Вось таму тая ж Яра вымушана вось так лавіраваць. З аднаго боку казаць, ну, нам вельмі непрыемна, нам не падабаецца там гэты рэжым, але мы яго змяніць не можам, але мы можам нешта зрабіць для працоўнага калектыва Беларускалія. Таму мы працуем далей. Ну, што яны могуць для працоўных Беларускалія зрабіць, мы назіраем ужо не адзін год там прафсаюзы расказваюць пра умовы працы, пра тое, што там робіцца, і ніякім чынам ўсё ж такі ні самі прафсаюзы, ні Яра не здольны змяніць гэтую сітуацыю, але хай это застанецца там на іх сумленні. Мяне больш цікавіць іншае. Ўсё ж таки, вот мы кажам, Яра, кампанія, там бізнес, прыбыткі, але ледзь не палова Яры, груба кажучы, належыць дзяржаве. Дзяржаўная, ўсё ж таки, напаўдзяржаўная кампанія, а дзяржава сама, яна далучылася і падтрымлівае акцыі. І дзе тут вот что-то вот неяк так разваліўся на две часткі мозг, логікі не бачыць. Вось гэта і вялікая праблема для той же нарвежскай дзяржавы, бо тое, што нарвежская дзяржава Осла не можа сказаць, вось гэта кампанія Яра, гэта прыватны бізнес, мы тут ні на што паўплываць не можам. Сапраўды, недзе 45% у той ці іншай ступені яна належыць нарвежскай дзяржаве. І таму у Нарвегіі адбываецца гэтая дыскусія. Дарэчы, вось такая дыскусія, она такая нечакана сур'ёзная адбылася. Была на гэтым тыдні публікацыя, быў артыкул Святланы Ціхановскай у адным з нарвежскіх выданняў, у самай папулярнай онлайн-газеце Нарвегіі, і вось пасля гэтага артыкулу пачалося абмеркаванне. Артыкул, дарэчы, тычыўся вось менавіта сітуацыі вакол Яра. І пачалася дыскусія, якую Яра абсалютна не жадала. Яны размаўляюць з Ціхановскай, сапраўды, яны жадалі і далей кулуарна размаўляць з Ціхановскай, а вось цяпер усё гэта выйшло ў прэсу. Учора гэта было на ўзроўні прэсы, а сёння ўжо выказваюцца нарвежскія палітыкі. І асабліва нарвежская апазіцыя, яна гэтую тэму падхапіла і вось абвінавачвае ўрад менавіта ў тым, што Яра гэта дзяржаўная кампанія, і як можа гэтая не дзяржаўная кампанія, частковая кампанія, якая часткова належыць нарвежскай дзяржаве, як гэтая кампанія можа супрацоўнічаць з Беларускаліем і такім чынам, як Ціхановская абвінавачвае Яру ў гэтым фактычна, фінансаваць или фінансава падтрымліваць рэжым Лукашэнкі. І вось скандал, ён як бы працягваецца, дыскусія працягваецца, і гэтае пытанне будзе ўжо абмяркоўвацца ў нарвежскім парламенце, і нарвежскі ўрад паабяцаў выказацца на гэты конт. Таму вось у гэтым кейсе Яра, Беларускалія, тут цягам наступных дзён магчымы вельмі цікавыя навіны. І гэта абсалютна не тая дыскусія, якая падабаецца канцэрну Яра, зразумела. Ну што ж, пачакаем чацвярга і пабачым, чым скончыцца гэтае абмеркаванне на самым вышэйшым узроўні нарвежскім маецца на ўвазе. На заканчэнне, спадар Александр, я безумоўна разумею, што зараз прагназаваць, як далей будуць развівацца падзеі ў Казахстане, не мае сэнсу, бо ўсё можа змяніцца кожную хвіліну. Мяне больш цікавіць іншае, ваша, можа быць, меркаванне. Гэтыя падзеі, яны, можа быць, прымусяць Лукашэнку адмовіцца ад запланаванага свайго, так бы мовіць, транзіта улады праз змены ў Канстытуцыі, пайсці такім, можа быць, троху мадыфікаваным, але назарбаеўскім шляхам, ці не, ці так і будуць стаяць на сваім?
Ну, Лукашенко будет задумываться. Тут проблема с Лукашенком, яна такая, что калі б ён глядзеў у будучыню, а не займаўся сённяшнім днём і не хацеў бы захаваць сябе як магчыма дольш ва ўладзе, дык ён бы, напэўна, знайшоў больш элегантныя магчымасці гэтую ўладу пакінуць і захаваць для сябе нейкую будучыню. А тут я думаю, што зноў жа будуць разважаць пра тое. Я думаю, што ў рэферэндуму ўсё ж таки адбудзецца, нягледзячы на тое, як там справы ў Казахстане, чым яны гэтыя справы ў Казахстане скончацца, а далей яны сапраўды будуць разважаць. Але што відавочна абсалютна, што Лукашенко будзе над гэтым казахскім выпадкам яшчэ вельмі доўга разважаць, і ён павінен зразумець, калі нават вось з такой праблемай сутыкнуўся Назарбаев, які кіраваў Казахстанам куды больш элегантна, так бы мовіць, які мае іншае грамадства, які не знаходзіцца ў Еўропе, да якога Захад заўсёды ставіўся досыць паблажліва, і вось ён атрымаў гэтыя праблемы з уласным грамадствам, дык праблемы, якія Лукашенко можа ў выніку атрымаць, калі ён усё ж таки будзе імкнецца і далей усімі магчымасцямі імкнуцца захаваць уладу, гэтыя праблемы яны могуць яшчэ быць большымі. Для беларускіх уладаў тыя падзеі, якія адбываюцца ў Казахстане, выклік вельмі непрыемны. Я думаю, што у Лукашэнкі настрой апошнімі днямі вельмі дрэнны, і сочыць з падзеямі ў Казахстане ён вельмі уважліва. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі на сувязі быў Александр Фридман, гісторык, палітычны аглядальнік. З вами быў Зміцер Лукашук. Не забывайцеся подписываться на наш YouTube канал, каб атрымліваць паведамленні пра нашыя чарговыя цікавыя эфіры. А 15-й па Мінску у нас у эфіры будзе Анатоль Котаў, былы супрацоўнік адміністрацыі прэзідэнта, палітолог, з якім і абмяркуем таксама ўплыў падзей казахскіх у Казахстане на беларускую повестку. Дякую вялікі, спадар Александр. Дякую.